Паважаныя пасажыры, наш цягнік ідзе да станцыі Бабруйск. Наступны прыпынак. Осиповичи 3. Осторожно, двери зачиняются. Осиповичи 3. Наступный припынок. Бродища. Наступный припынок. Бродища. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, будьте уважливые и ветливые один до одного. Саступайте место инвалидам, пассажирам с детьми, людям со старэлага ўзросту. У вагонах захоўвайце чысціню і парадак. Ашчадна стаўцеся да абсталявання цягніка. Чысціня ў вагоне – гэта перш за ўсё вынік клопату пасажыраў аб транспартным сродку. Бродища. Наступны прыпынак. Татарка. Наступны прыпынак. Татарка. Осторожно, двери зачиняются. Татарка. Наступный прыпынак. Дачная. Наступный прыпынак. Дачная. Осторожно, двери зачиняются. Дачная. Наступный прыпынак. Гай. Наступный прыпынак. Гай. Осторожно, двери зачиняются. Гай. Наступный прыпынак. Ясень. Наступный прыпынак. Ясень. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, санітарнае памяшканне знаходзіцца ў першым і апошнім вагонах. Пры падыходзе да чыгуначных станцый і на стаянках туалетамі карыстацца забараняецца. Ясень. Наступный прыпынак. Токары. Наступный прыпынак. Токары. Осторожно, двери зачиняются. Токары. Наступный прыпынак. Кветка. Наступный прыпынак. Кветка. Осторожно, двери зачиняются. Кветка. Наступный прыпынак. Бібкаўшчына. Наступный прыпынак. Бібкаўшчына. Осторожно, двери зачиняются. Бібкаўшчына. Наступный прыпынак. Мирадзіна. Наступный прыпынак. Мирадзіна. Осторожно, двери зачиняются. Мирадзіна. Наступный прыпынак. Кісялевічы. Наступный прыпынак. Кісялевічы. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, не перашкаджайце адзін аднаму ў час пасадкі і высадкі. Праходзьце ў сярэдзіну вагона. Не загрувашвайце праходы ручной паклажай. Кісялевічы. Наступный прыпынак. Бабруйск. Наступный прыпынак. Бабруйск. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажиры, наш цягнік прибывает на концевую станцию. Бабруйск. Не забывайтеся про свои рэчы при выходе из вагонов. Пераходьте чыгуначныя пути только у специально вызначаных для гэтага местах. Локомотивная бригада развітваецца з вами и жадае вам усяго найлепшага. Бабруйск.